Як ідэаліст, які хацеў абняць усе людскія пакуты, пераўтварыўся ў галоўнага архітэктара чырвонага тэрору. Як чалавек, які змагаўся з сістэмаю за чалавечую годнасць, стаў сам катам. Як, будучы выхаваным на лепшых узорах сусветнай літаратуры, на зямлі, дзе жылі прадстаўнікі розных народаў, напрыканцы жыцця стаць тым, каго абвінаваціць у велікарускім шавінізме. Усё гэта Фелікс Дзяржынскі, найбольш вядомы рэвалюцыйны дзеяч, ураджэнец Беларусі. Сёння вядомы як Жалезны Фелікс, але гэтая мянушка за ім замацавалася толькі пасля яго смерці. Містыка суправаджала яго ўсё жыццё. Нават яго нараджэнне не бы ішлося без яе ўмяшання. Яго маці Алена, знаходзячыся на апошніх тыднях цяжарнасці, правалілася ў склеп. Здалося, што дзіцё павінна загінуць, але ён нарадзіўся. 30 жніўня 1877 года у маёнтку Дзяржынава, сёння Стаўбцоўскі раён Мінскай вобласці. І ад таго атрымаў імя Фелікс, другое імя Шчасны. У гонар свайго дзядзькі Фелікса Завадскага, аднаго з выдаўцоў творца Міцкевіча, Чачота, Лелявеля, но таксама з таго выпадку, што ён застаўся ў жывы і быццам нарадзіўся ў сарочцы. І ад таго маці полюбіла яшчэ больш яго, шостае дзіця вялікай сям'і Дзяржынскіх. Яго бацька Эдмунд, настаўнік матэматыкі, вучыўся яшчэ з Ігнатам Здановічам у Пецярбургскім універсітэце, паплечнікам Констуся Каліноўскага. Быў лепшым сябрам Ігната, які быў пакараны смерцю ў Вільні як удзельнік паўстання 21 снежня 1863 года. Эдмунд Дзяржынскі ў паўстанні не ўдзельнічаў, у адрозненні ад іншых шматлікіх прадстаўнікоў свайго роду. Ён цяжка хварэў на той час, вярнуўся ў Вільню, шукаў працу і уладкаваўся хатнім настаўнікам у сям'ю Янушэўскіх, сям'ю прафесара Пецярбургскага чыгуначнага інстытута, дзе закахаўся ў яго 14-гадовую дачку Алену. У выніку яны таемна злажылі шлюб, пасля чаго вымушаны былі з'ехаць у Херсон, а далей у Таганрог. У Таганрогу Эдмунд Дзяржынскі быў настаўнікам у Антона Павловича Чэхава, які нават занатаваў гэтае прозвішча Дзяржынскі свайго настаўніка у адным са сваіх аповедаў «Рускі вугаль. Сапраўдная гісторыя». Але ў 1875 годзе Эдмунд Дзяржынскі захварэў на сухоты. І сям'я вымушана была вярнуцца на радзіму, у Дзяржынава, сёння Стаўбцоўскі раён Мінскай вобласці. Менавіта там 30 жніўня або 11 верасня па новым стылі 1877 года і з'явіўся на свет Фелікс Дзяржынскі, шостае дзіцё вялікай сям'і Дзяржынскіх, у якой было ажно 8 дзяцей, народжаных у каханні. Калі Феліксу споўнілася 5 гадоў, яго бацька Эдмунд памёр. Маці Алена, маючы на той час толькі 32 гады, засталася адна выхоўваць 8 дзяцей. Фелікс успамінаў, як яна распавядала розныя гісторыі свайго роду, сваёй сям'і, павязанай з родам Юліуша Славацкага, вядомага польскага паэта, і паказальна, што ў 1989 годзе, калі ў Варшаве знеслі на Банкаўскім пляцы помнік Дзяржынскаму, у далейшым 2001 годзе на гэтым месцы з'явіўся помнік паэта якраз Юліуша Славацкага, сваяка Фелікса Дзяржынскага. Алена, у дзявоцтве Янушэўская, Дзяржынская, распавядала Феліксу розныя гісторыі, цяжкія. У тым ліку ён запомніў гісторыі пра тое, як Алена Дзяржынская узгадвала мясцовых жыхароў, уніятаў, беларусаў, якіх рускія прымушалі пераходзіць на праваслаўе і весці набажэнствы на рускай мове. Гэта нелюбоў да расійшчыны,
да рускай мовы, яна характэрная для дзяцінства Фелікса Дзяржынскага. Ён нават пазней пісаў, што ў дзяцінстве марыў пра шапку-невідзімку і забіць усіх маскалёў. Цяжка ў гэта паверыць сёння. Але да 7 гадоў ён не ведаў рускай мовы ўвогуле. І гэта была вялікай цяжкасцю, калі ён пайшоў вучыцца ў віленскую гімназію. І марыў стаць у далейшым ксяндзом, паступіць у духоўную семінарыю. Але не атрымалася. Не атрымалася па адной простай прычыне. Праз канфлікт з ксяндзом Ясінскім, які адгаворваў такога прыгожага Фелікса, які карыстаўся вялікай папулярнасцю ў гімназістак, пайсці ў касцёл, нягледзячы на тое, што менавіта закон Божы быў любімым заняткам Фелікса. Дайшло да анекдатычнага выпадку, калі гімназісткі перадавалі запіскі Феліксу праз галёшы ксяндза, укладалі пад посцілкі галёш запісачкі і далейшым яны траплялі ў рукі Фелікса. Дайшло да таго, што 2 гімназісткі просто пабіліся. І Ясінскі ў выніку вельмі моцна пра гэта паразмаўляў з Феліксам. У выніку дайшло да таго, што Фелікс, які быў вельмі набажным чалавекам, які казаў пра сябе, што калі ён даведаецца, што Бога няма, пусціць сабе ў кулю ў скроню, раптам становіцца тым, хто ў гімназіі распавядае, што Бога няма, і ўвогуле пачынае чытаць розныя рэвалюцыйныя творы, найперш творы Сен-Сімона. Такая сітуацыя вельмі хвалявала яго маці Алену. Але 14 студзеня 1896 года яна памерла і ўжо не магла паўплываць далей на свайго сына, які трапіў на выхаванне да яго бабулі і цёткі роднай сястры Алены Соф'і Пілер фон Пільхау, фрэйліны апошняй расійскай імператрыцы Александры Фёдораўны. Менавіта яна заступілася за пляменніка, калі ў таго ўзнік канфлікт з 2 настаўнікамі віленскай гімназіі, якія прымушалі вучняў размаўляць выключна па-руску, нават па-за заняткамі. Дайшло да таго, што ў адзін з момантаў Фелікс уварваўся ў настаўніцкую і назваў гэтых настаўнікаў мерзотнікамі. Канфлікт удалося залагодзіць, але Фелікс вырашыў далей не працягваць навучанне ў гімназіі і сышоў з яе. Вырашыў стаць прафесійным, як пазней казалі, рэвалюцыянерам. 1 мая 1896 года ён у ліку заснавальнікаў літоўскай сацыял-дэмакратычнай партыі, той самай, якая ставіць за мэту незалежнасць Літоўскай рэспублікі і ў далейшым яе уваходжанне разам з суседзямі, у тым ліку з беларусамі, в адроджанае Вялікае княства Літоўскае. 14 мая 1896 года, у дзень каранавання апошняга расійскага імператара Мікалая II, Фелікс на замкавай гары Едыміна ў Вільні дае клятву змагацца з ліхам. А побач на замкавай гары ляжаць паўстанцы 1863-64 гадоў, сярод якіх і сябар яго бацькі Ігнат Здановіч. Да рэвалюцыйных ідэй Фелікса Дзяржынскага актыўна прыцягнулі браты яго каханай Юліі Гольдман, Барыс і Марк. Менавіта яны давалі яму першыя кнігі, і Фелікс вырашыў распаўсюджваць рэвалюцыйныя ідэі сярод рабочых пры дапамозе нелегальнай літаратуры. Адна з першых яго ўлётак, якую ён вырашыў раздаць, трапіла да хлопца, які працаваў на жандармаў, і за 10 рублёў выдаў Фелікса. І той у выніку ў 1897 годзе трапляе за краты. Яму пашанцавала, што ён быў яшчэ непаўнагадовы, не меў 21 года, адкуль ён здзяйсняе свае першыя з 3 уцёкаў. Увогуле, Фелікс Дзяржынскі правёў за кратамі 11 гадоў. 6 ходак
3 паспяховыя ўцёкі. 1900 годзе ён трапляе за кратамі ў другі раз. Апынуўся ў 10-м павільёне варшаўскай цытадэлі і накіроўваецца на 5 гадоў у ссылку ў якуцкую губерню. У 1902 годзе ён апынуўся ў Александраўскім цэнтрале Іркуцкай губерні, дзе падымае бунт. Бунт супраць нечалавечых жорсткіх умоў утрымання. Разам з паплечнікамі Дзяржынскі захапіў некалькі браўнінгаў у аховы і 2 дні трымае турму пад сваім кантролем. Толькі калі улады пайшлі на саступкі, бунт быў спынены. Увогуле, за кратамі Дзяржынскі прайшоў сапраўднае пекла. Ужо пасля першага арышту ён зведаў на сабе здзекі жандармаў. Яго моцна збілі, і ён сабе занатаваў на памяць, што рана ці позна ён гэтым жандармам адпомсціць. І сваё абяцанне ён здзейсніў. Як кіраўнік ВЧК пачаў знішчаць мэтанакіравана ўсіх былых жандармаў Расійскай імперіі. У чэрвені 1902 года Эдмунд Дзяржынскі здзяйсняе свае другія ўцёкі і бяжыць не абы куды, а да роднай сястры ў вёску Паплавы Мінскай губерні. Далей ён робіць сабе падроблены пашпарт і накіроўваецца на працу рэвалюцыйную ў Варшаву, дзе большасць працоўных – гэта габрэі. І што робіць Фелікс? Ён вучыць ідзіш. Яго сябр Радак пазней жартаваў, што адзіным, хто ў асяродку польскай сацыял-дэмакратыі і кіраўніцтва, нягледзячы на тое, што там было шмат яўрэяў, ведаў ідзіш, гэта быў польскі дваранін і католік Дзяржынскі. Падчас рэвалюцыі 1905-1907 года Фелікс Дзяржынскі ў Варшаве. 1 мая ён арганізоўвае вялікую стачку, у якой удзельнічае каля 25 000 чалавек. У выніку улады разганяюць яе, 50 чалавек гінуць, 100 параненыя, сам Эдмунд трапляе за краты. Але ўжо 2 лістапада 1905 года па амністыі выходзіць на волю. Але ненадоўга. Ужо ў наступным годзе, пабываўшы перад тым у Стакгольме і пазнаёміўшыся асабіста з Ленінам і Сталінам, на якіх зрабіў вельмі добрае ўражанне, ён вяртаецца ў Варшаву і зноў трапляе за краты. Але ненадоўга. Ужо ў маі 1907 года яго вызваляюць пад заклад у 1000 рублёў. І зноў на волі ён ненадоўга, ўжо ў 1908 годзе зноў трапляе за краты, ужо ў 5-ы раз. Яго накіроўваюць на вечнае пасяленне ў Сібір, па дарозе куды ён уцякае. І зноў за кратамі ён апынуўся ў 1912 годзе. На гэты раз яго накіроўваюць у катаргу. У апошні 6-ы раз ён трапіў за краты ў верасні 1912 года. На гэты раз у катаргу і накіроўваецца в Орлоўскую губерню, дзе былі невыносныя проста умовы ўтрымання, а яшчэ начальнік прымушаў казаць «Здравия желаем, ваше благородие». Фелікс не жадае гэтага рабіць. У выніку ён пачынае галадоўку шэрагам іншых палітвязняў. У выніку некалькі чалавек паміраюць, сам Дзяржынскі знаходзіцца на мяжы жыцця і смерці, і ў гэты момант начальнік пайшоў на саступкі. Але Феліксу прыйшлося дорага заплаціць за гэта. Яго закавалі ў кайданы, якія яму ўдалося зняць толькі напрыканцы 1916 года, калі ён пагадзіўся на працу на нажной швейнай фабрыцы. Яму трэба было сядзець фактычна да мая 1919 года, але ўмяшаўся лёс. Лютаўская рэвалюцыя, і 1 сакавіка 1917 года ён апынуўся на волі. На волі ў гэты час за мяжою яго жонка Соф'я Мушкат, з якой яны разам пражылі фактычна толькі месяц. Ажаніліся ў 1910 годзе у Кракаве. Соф'я Мушкат, як і Фелікс Дзяржынскі, актывістка сацыял-дэмакраты Каралеўства Польскай Літвы, закладзенага Дзяржынскім у Менску. Соф'ю схапілі, арыштавалі, на той момант ужо цяжарную, яна нарадзіла за кратамі сына Ясіка, якога
Фелікс здолеў пабачыць толькі праз 8 гадоў пасля яго з'яўлення на свет. Фелікс Дзяржынскі накіроўваецца на пачатку пасля вызвалення да сваіх родных у Беларусь, а далей вяртаецца ў Петраград, дзе кіруе фактычна захопам бальшавікамі улады ў выніку кастрычніцкага перавароту у лістападзе 1917 года. А 6 снежня 1917 года Владзімір Ленін, кіраўнік Савецкай Расіі, прызначае Фелікса Дзяржынскага кіраваць ВЧК, Усерасійскай надзвычайнай камісіяй па барацьбе з контррэвалюцыяй і сабатажам. Пад кіраўніцтвам Дзяржынскага ўсяго 23 чалавекі і 1000 рублёў у касе. Але тое, што ён здолеў стварыць цягам наступных гадоў, проста пераўзышло ўсе чаканні нават самога Леніна. На пачатку першым заданнем ВЧК была барацьба з п'янымі бунтамі у Пецярбурзе, для чаго прыйшлося ліквідаваць запасы віна ў зімнім палацы. Яго проста злілі ў няву. А далей пачалася расправа над палітычнымі праціўнікамі. Прычым, калі бальшавікі захапілі ўладу, яны адмянілі смяротнае пакаранне. Але на некалькі месяцаў. На пачатку сваёй дзейнасці ВЧК не да палітычных праціўнікаў, нягледзячы на тое, што Фелікс дамогся ад Леніна стварэння дадатковага атрада ў межах ВЧК, акрамя тых 23 хлопцаў, якія былі пад яго пачаткам, яшчэ 30 чалавек, якія павінны былі займацца расстрэламі. Расстрэламі каго? Спекулянтаў, тых, хто імкнуўся ладзіць сабатажы сярод працоўных, хто намагаўся ладзіць стачкі. У сакавіку 1918 года ВЧК перабіраецца з Петраграда ў Маскву, на Лубянку, якая сёння з'яўляецца ўжо своеасаблівым сімвалам, звязаным з Феліксам Дзяржынскім. Менавіта з Лубянкаю звязана атрыманне, паводле легенды, Дзяржынскім мянушкі «Жалезны Фелікс», якая замацавалася за ім значна пазней, пасля яго смерці. Хоць паводле легенды, у 1918 годзе у кабінет Фелікса Дзяржынскага трапляе граната. Адбываецца выбух. Калі падначаленыя забегаюць у кабінет, ужо не чакаючы пабачыць шэфа жывым, яны яго не знаходзяць. Глядзяць па розных кутах, і ў выніку той спакойна вылазіць з сейфа і просіць выдзеліць яму кабінет у іншым месцы побач з унутраным дворыкам. Вось так, па легендзе, Фелікс стаў жалезным. Але яго асноўная мянушка была Юзаф. Хоць першая яго мянушка была Яцек, далей была пераплётчык, калі ён працаваў у Кракаве, займаўся тым, што у кнігі укладаў падробленыя пашпарты і дакументы. Потым былі франак і астраном, у сувязі з тым, што ён любіў лётаць у сваіх філасофскіх разважаннях. І асноўнае, Юзаф пад гэтым імем, Юзаф Даманскі, ён выязджаў на эміграцыю. Пачатак актыўнай дзейнасці ВЧК па расстрэлу палітычных апанентаў звязаны з забойствам 6 ліпеня 1918 года германскага пасла ў Савецкай Расіі Мірбаха. Эсеры хацелі сарваць пагадненне з германскай імперіяй, Бресцкі мір, паводле якога фактычна большая частка заходніх губерняў былой расійскай імперіі, у тым ліку Беларусь, былі акупаваны германскімі войскамі. У выніку Дзяржынскі нават сам апынуўся захоплены эсерамі. Прычым сярод ВЧК некалькі чалавек перайшлі на бок паўстанцаў. Фелікса Дзяржынскага выручылі латышы Вацэціса, і ён фактычна пасля гэтага пачынае актыўную фазу тэрора супраць палітычных апанентаў, якая яшчэ больш актывізавалася пасля замаху на Владзіміра Леніна Фані Каплан. 5 верасня 1918 года СНК, Савет народных камісараў, прымае пастанову пра пачатак чырвонага тэрору. І да канца года падначаленыя Фелікса Дзяржынскага
расстрэльваюць 6185 чалавек і пачынаюць актыўна браць у закладнікі. Больш 4000 чалавек было ўзята ў закладнікі. Фелікс Дзяржынскі актыўна распраўляецца з палітычнымі праціўнікамі, і гэта, як ні дзіва, выклікае нават супраціў Бухарына і Іосіфа Сталіна, якія бачаць у Феліксу Эдмундавічу Дзяржынскім фактычна канкурэнта для сябе. Яны звяртаюцца да Леніна, каб той спыніў дзейнасць ВЧК, але Ленін становіцца на бок Дзяржынскага. А 30 сакавіка 1919 года, акрамя кіраўніка ВЧК, Фелікс Дзяржынскі узначальвае НКВД, становіцца народным камісарам, канцэнтруе ў сабе гэтую ўладу. І фактычна па ініцыятыве Фелікса Дзяржынскага Ленін 3 красавіка 1919 года падпісвае дэкрэт о савецкай рабоча-сялянскай міліцыі. Яшчэ адна ініцыятыва, якая падтрымліваецца Леніным з боку Дзяржынскага, гэта стварэнне галоўнага ўпраўлення лагерамі прымусовай працы. Фактычна савецкая Расія пачынае ствараць канцлагеры для сваіх палітычных праціўнікаў, каб іх працу выкарыстоўваць на карысць гэтай самай новай савецкай дзяржавы. Фелікс Эдмундавіч Дзяржынскі, які 11 гадоў правёў за кратамі, ведаў усе моманты, дзякуючы якім людзі за кратамі могуць ухіляцца ад дзейнасці, чым яны могуць займацца, што там ёсць магчымасць, калі што, і навучацца, ёсць магчымасць і кантактаваць са сваімі паплечнікамі, і нават здзяйсняць уцёкі. І таму Фелікс Дзяржынскі вырашыў усё гэта на карню ліквідаваць. І замест таго, каб арыштанты актыўна навучаліся, праходзілі інстытуты, якія, як тыя ж бальшавікі, няхай яны папрацуюць на савецкую дзяржаву. Сам Фелікс Дзяржынскі занатаваў: пакаранне злачынцы мае на мэце не выхаванне, а адгароджванне яго ад рэспублікі. Амаль слова ў слова, акрамя рэспублікі, ён паўтарыў тое, што было ў яго прысудзе ў 1908 годзе ў Варшаве. Тое, што ў адносінах да яго прымянілі царскія ўлады, цяпер ён прымяняў у дачыненні да палітычных праціўнікаў той сістэме, якой служыў. У 1920 годзе ён распраўляецца з Махноўшчынай, у ліпені 1920 года накіроўваецца у Беласток, дзе ствараюцца новыя рэвалюцыйныя ўлады для будучага кантролю над Польшчаю, куды савецкія войскі на чале з Тухачэўскім імкліва прарываюцца. Але 30 ліпеня пад горадняй Дзяржынскі трапляе ў аўтамабільную аварыю. Выжывае. Прычым сам жартуе, што калі заб'юць Пілсудскага, ён стане ўсяго толькі міністрам асветы будучай савецкай Польшы. Але цуд над Віслай, дзе савецкія войскі былі спыненыя, у тым ліку пры ўдзеле беларускіх добраахвотнікаў на чале з Булак Булаховічам, фактычна прыводзяць Дзяржынскага ў дэпрэсію. З яе ён выходзіць толькі ў лістападзе 1920 года, пабыўшы пэўны час разам з роднымі пад Менскам. А ў лістападзе 1920 года накіроўваецца ў Крым ліквідаваць белагвардзейцаў, якія засталіся пасля сыходу Врангеля. У 1921 годзе Ленін даручае Дзяржынскаму яшчэ і кіраванне наркаматам шляхоў зносін для аднаўлення чыгункі савецкай Расіі. Што робіць Дзяржынскі? Ён вяртае на працу больш 100 000 былых чыгуначнікаў, якія працавалі яшчэ пры расійскай імперіі, у тым ліку інжынераў, былых вайскоўцаў расійскай імператарскай арміі. І дзякуючы гэтаму за 3 гады ўсяго удалося зноў вярнуць узровень развіцця чыгункі на той, які быў у часы расійскай імперіі, нават яго пераўзысці. У 1921 годзе успыхвае кронштадтскае паўстанне супраць бальшавікоў.
Дзяржынскі адмаўляецца яго душыць. Кажа, што дажыліся да таго, што ўжо рабочыя і сяляне паўстаюць супраць нас. Але хутка змяняе сваё меркаванне, разумее, што гэта быццам дзейнічаюць контррэвалюцыянеры супраць савецкай улады і далучаецца да задушэння. У выніку 2100 чалавек расстраляны, 6500 накіраваныя за краты. У далейшым Дзяржынскі ўжо ніколі не сумняваўся ў правільнасці абранага савецкім кіраўніцтвам курсу і ніколі не крытыкаваў дзейнасць Леніна. Нават тады, калі ў 1922 годзе той накіраваў яго у Грузію, дзе разгарэўся канфлікт сярод прадстаўнікоў грузінскай кампартыі, і Дзяржынскі фактычна стаў на бок Орджанікідзе і Сталіна, якія выступалі за аўтанамізацыю і змяншэнне правоў па-за цэнтрам, па-за Масквою. Владзімір Ленін абвінаваціў тады Дзяржынскага і Сталіна велікарускім шавінізме за тое, што яны душаць ініцыятывы на месцах. Ленін, які намагаўся пераўтварыць савецкую Расею менавіта ў саюз раўнапраўных народных рэспублік, у тым ліку такіх як на Закаўказі, Беларусь, Украіна, і ў далейшым, каб на падставе вось гэтага прыкладу да гэтага саюза маглі далучацца і іншыя савецкія рэспублікі, якія павінны былі ахапіць увесь свет. Сталін, як і Дзяржынскі, лічылі, што нельга даваць магчымасці такія для будучых удзельнікаў Савецкага Саюза, яны павінны быць усяго толькі аўтаноміямі. І Дзяржынскі гэта той чалавек, які ў 4 гады дэклараваў на памяць пана Дадэуша Адама Міцкевіча, сваяк Юліуша Славацкага, выхаваны на прыкладах паўстанняў 1830-31 і 1863-64 гадоў, на прыкладах гісторыі каралеўства польскага і вялікага княства літоўскага, дажыўся да таго, што фактычна зараз выступаў супраць усялякай аўтаноміі, маючы на мэце толькі сусветную рэвалюцыю, дзе не будзе ніякіх народнасцяў, ніякіх народаў, усе будуць жыць у адным шчаслівым свеце. Вось так да такой ідэі дайшоў чалавек, які некалі марыў пра сусветную справядлівасць, марыў стаць ксяндзом, які стаў саюзнікам таго, хто ў свой час збіраўся стаць бацюшкай Іосіфа Сталіна. Ось яны знайшлі адзін аднаго. 6 лютага 1922 года Ленін ліквідаваў ВЧК, паколькі гэтая арганізацыя ўжо фактычна пераўтварылася, як тады казалі, у асяродак для рознага зброду, які замест барацьбы з контррэвалюцыяй, сабатажам, сам заняўся злачынствамі. У выніку ВЧК трансфармавалася ў ГПУ, галоўнае палітычнае ўпраўленне, якое ўзначаліў Фелікс Дзяржынскі, які на момант ліквідацыі ВЧК у Сібіры займаецца выбіццём харчавання у сібірскіх сялян пры дапамозе Чырвонай арміі. Больш 2,5 мільёна пудоў харчоў былі выбітыя з сялянам, вельмі вялікія рэпрэсіі адчулі і зведалі на сябе гэтыя людзі. І Дзяржынскі апраўдваў іх, кажучы, што без гэтага хлеба савецкая краіна не можа існаваць. І скардзіўся сваім падначаленым на тое, як сяляне, чырвонаармейцы, шкадуюць тых, у каго забіраюць хлеб. У верасні і лістападзе 1922 года Дзяржынскі па загаду Леніна выпраўляе за мяжу каля 270 прадстаўнікоў рускай інтэлігенцыі. Гэтае мерапрыемства ў далейшым увайшло ў гісторыю як філасофскі параход. Троцкі ж называў гэта прэвентыўнай міласэрнасцю, таму што ўсім гэтым прадстаўнікам інтэлігенцыі пагражала толькі адно – расстрэл. Яшчэ адным характэрным мерапрыемствам, якім увайшоў у гісторыю Фелікс Дзяржынскі, стала падтрыманне ім дзяцей. Вырашэнне
дзіцячага пытання ў савецкай Расіі. Справа ў тым, што пасля Першай сусветнай і грамадзянскай вайны на тэрыторыі савецкай Расіі было каля 5 мільёнаў безнаглядных дзяцей. Фелікс Дзяржынскі дабіўся прыняцця закона, паводле якога дзецям вылучалася бясплатнае харчаванне, а ВЧК занялася стварэннем прытулкаў для безнаглядных дзяцей. Фактычна, Фелікс Дзяржынскі знішчаў бацькоў гэтых дзяцей, але браў іх пад свой дагляд. Чаму так? Таму што дарослых, як ён лічыў, ужо не перавыхаваць, а дзеці – гэта чысты ліст, на які можна запісаць новыя светлыя ідэі, якія ў далейшым павінны змяніць свет. У выніку, пры дапамозе Дзяржынскага, гэтае пытанне, дзіцячае пытанне сапраўды ў савецкай Расіі было вырашана да 1930-х гадоў. 2 лютага 1924 года Фелікс Дзяржынскі узначальвае вышэйшы савет народнай гаспадаркі СССР. Займаецца фактычна вырашэннем эканамічных праблемаў Савецкага Саюза. Адной з галоўных бачыць бюракратызацыю, забюракратызаванасць. І тое, што рост заробкаў перавышае прадуктыўнасць працы. Сам Дзяржынскі ажыццяўляе шэраг рэформаў, напрыклад, у металургічнай прамысловасці і актыўна выступае супраць паскарэння індустрыялізацыі за кошт сялянаў. В 1926 годзе, 20 ліпеня, свой апошні дзень ён у Крамлі выдае фактычна 2-гадзінную прамову, разгромную сітуацыю ў савецкай Расіі і фактычна крытыкуе тыя пачаткі, якія ў далейшым пачне рэалізоўваць Йосіф Сталін. Увесь час ён трымаецца за сэрца. Тыя, хто прысутнічаў у зале, лічылі, што гэта такі аратарскі прыём. Але калі Фелікс Дзяржынскі скончыў, ён выйшаў з залі і упаў на канапу. Яго завезлі да хаты, ён сам паспрабаваў сабе рассцяліць ложак, як гэта заўсёды рабіў, і ў 16:40 проста рухнуў на гэтую ложак. Ён памёр ад разрыву сэрца, маючы на той час усяго 48 гадоў, але фізічна спустошаны той дзейнасцю, якой прысвяціў жыццё. Фактычна Феліксу Дзяржынскаму пашанцавала, што ён памёр да сталінскіх чыстак і таму застаўся у савецкай гісторыі такім прыкладам ідэальнага бальшавіка, змагара за ідэальны свет, за светлую будучыню. Нягледзячы на тое, што ў 30-х гадах імя Фелікса Дзяржынскага намагаліся ў Савецкім Саюзе і шальмаваць. Калі, напрыклад, былыя чекісты хацелі стварыць ордэн імя Фелікса Дзяржынскага, менавіта Сталін забараніў гэта рабіць. Імя Дзяржынскага весь час усплывае падчас допытаў, асабліва польскіх камуністаў, дзе Фелікса Эдмундавіча фактычна абвінавачваюць у працы на польскую выведку на таго ж Пілсудскага, якога Фелікс Дзяржынскі проста ненавідзеў. Але пачатак вайны ў 1941 годзе запатрабаваў новыя светлыя ідэйныя вобразы, і Дзяржынскі стаў адным з іх. Менавіта ў 1941 годзе з'явіліся тыя словы, якія прыпісалі Дзяржынскаму пра чыстыя рукі, гарачае сэрца і халодную галаву. Але хто такі Фелікс Дзяржынскі? Рыцарь рэвалюцыі ці чырвоны кат? Як паказвае гісторыя, гэта адно і тое ж. Два бакі аднаго медаля. Сёння імем Дзяржынскага у Беларусі названыя шматлікія вуліцы, яму стаяць помнікі, яго партрэты вісяць у кабінетах чыноўнікаў. Але хто з іх ведае сапраўдную гісторыю гэтага рэвалюцыянера з Беларусі, які прайшоў цяжкі шлях ад ідэаліста, які марыў стаць
ксяндзом да таго, хто кіраваў чырвоным тэрорам і пры гэтым думаў пра дзяцей. А хто для вас Фелікс Дзяржынскі? І як вы лічыце, ці магла б яго жыццёвая каляіна пайсці іншым шляхам? Пішыце ў каментарах.